Вітаем вас у эфіры Беларусь-3, навіны культуры на календары 5 кастрычніка. Сёння мы раскажам пра незвычайны музычны эксперымент, што адбудзецца на станцыі Пятроўшчына мінскага метрапалітэна ў межах міжнароднага фестывалю Юрыя Башмета. Завітаем у чэшскі горад Дзечын, дзе мільгаюць з надпісамі галодныя камяні. Прапануем да прагляду некаторыя праекты тэлеканала Беларусь-3 і раскрыем сакрэты новай музычнай праграмы Нацыянальнага акадэмічнага канцэртнага аркестра Беларусі пад кіраўніцтвам Міхаіла Фінберга. 3 і 4 лістапада ў мінскім планетарыі ў межах 25-га мінскага міжнароднага кінафестывалю «Лістапад» пройдзе конкурс паўнакупальных фільмаў. Мінск International Full Dome Festival прадэманструе дасягненні і тэхналогіі аднаго з самых маладых і перспектыўных напрамкаў у кінаіндустрыі – сферычнага кіно. З дапамогай сучасных лічбавых праектараў глядач зможа стаць часткай фільма, адчуць яго атмасферу і ў прамым сэнсе разгледзець з усіх бакоў. У праграме пазначаны больш за 20 работ з розных краін свету, сярод якіх навуковыя фільмы, музычнае шоу і анімацыя для дзяцей. Конкурс будзе прадстаўлены ў праграме індустрыяльнай платформы «Белсінема». Нагадаем, 25-й мінскі міжнародны кінафестываль «Лістапад» пройдзе з 2 па 9 лістапада. Пра цікавыя культурныя мерапрыемствы, якія гэтымі днямі ладзяцца ў беларускай сталіцы, даведаемся ад нашых карэспандэнтаў. 9 выканаўцаў і незвычайныя народныя інструменты, сярод якіх, напрыклад, дыджэрыду, велізарная аўстралійская дудка. Беларускі глядач сустрэў гурт «Акварыум» і сапраўдную акулу рускай рок-музыкі Барыса Гребеншчыкова. Выканаўцы прэзентуюць у Мінску сваю новую праграму «Дзверы травы», але спачатку фірмовае прывітанне. Какая приятная встреча, какой приятный сюрприз. Першыя акорды і гледачы ўжо вітаюць улюблёны гурт стоячы пад сцэнай імправізаваны танцпол. Барыс Барысавіч не ўтойвае радасці, калі бачыць рэакцыю залу, нягледзячы на 46-гадовы сцэнічны вопыт. «Акварыум» неаднаразова распадаўся і збіраўся зноў. На мінскім канцэрце выступае ўжо 3-й склад гурта. Нязменны ўдзельнік сам шаман рок-музыкі БГ. Артыст падкрэслівае, яго аўдыторыя расце разам з ім. Чтобы понять БГ, нужно вообще знать историю написания каждой песни практически его. Вот. Без этого, я считаю, что смысла вообще нет никакого, ознакомиться с его творчеством. Когда ты слушаешь школьникам, когда ты в 9 классе и переслушиваешь, когда тебе уже ближе к 40, это совершенно разные вещи. Гледачы ў гэты вечар пабывалі на 2 канцэртах замест аднаго. БГ прэзентаваў альбом «Соль» 4-гадовай даўніны, якую беларускі глядач дагэтуль не бачыў. Дарэчы, сам Барыс Барысавіч вядомы на рэдкасць умеранымі патрабаваннямі, нягледзячы на статус рок-зоркі. Абсолютно скромные, еще раз повторюсь, не надменные, где-то даже аскетичные и может к любым условиям бытовым каким-то быстро приспособиться. 63-гадовы артыст правёў на сцэне 3,5 гадзіны. Зала, якая цалкам паднялася пасля фірмовага рок-н-рол «Мёртвы, а я яшчэ не адпускала куміра. Да 7 кастрычніка жыхары Магілёва, Мазыра, Мінска могуць прагаласаваць за лепшую карціну праграмы 21-га манхэттэнскага фестывалю кароткаметражнага кіно. Конкурсны паказ займае каля 2 гадзін. У праграме пазначаны 9 кароткаметражак. Кожны глядач атрымае бланк галасавання, каб выбраць лепшы фільм і лепшага выканаўцу галоўнай ролі. Вынікі конкурсу будуць абвешчаны 8 кастрычніка на цырымоніі ў Нью-Йорку. Дарэчы, паказы кінафестывалю, дзе няма прафесійнага журы, а пераможцаў вызначае глядач, праходзяць у больш чым 300 гарадах свету. Сёлета да 220-годдзя з дня нараджэння Адама Міцкевіча на Навагрудчыне праходзяць мерапрыемствы, прысвечаныя памяці паэта. Самым яскравым стане міжнароднае свята паэзіі ў Навагрудскі край «Мой родны дом», якое пройдзе заўтра і паслязаўтра. У праграме пазначаны урачыстае касцюміраванае шэсце, выступленне Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы, канцэрты вядучых творчых калектываў Гродзенскай вобласці, канцэрт арганнай музыкі, флэш-моб у вальсе эпохі Міцкевіча, лазернае шоу, горад майстроў і многае іншае. Заўтра з самага ранку запрашаем да тэлеэкранаў гаспадынь, а таксама ўсіх, хто проста любіць гатаваць і смачна есці. Новы сезон кулінарна-гістарычнага шоу «Беларуская кухня» працягвае знаёміць з рэцэптамі нацыянальных беларускіх страў. Гэтым разам аўтары праграмы раскрыюць сакрэт прыгатавання здобных булачак з макавай начынкай у мёдзе і смятане, якія ставяць на стол у вёсцы Ляды Дубровінскага раёна, калі гасцям надыходзіць час збірацца дадому.
Далучайцеся да старажытных традыцый беларускай кухні завтра ў 10 гадзін 25 хвілін на Беларусь-3. Фарши пасахи у нас в деревне готовят наприконце каждого мероприятия. Будь то день рождения, крестины, родины, свадьба и даже на поминки. У ноч з 13 на 14 кастрычніка на станцыі Пятроўшчына мінскага метрапалітэна адбудзецца музычны эксперымент пад назваю «Ноч у метро». Канцэрт пройдзе ў рамках 13-го міжнароднага фестывалю імя Юрыя Башмета. Яго мастацкі кіраўнік, піяніст Расціслаў Крымер, кажа, што колькасць квіткоў будзе абмежаваная, бо платформа ўмяшчае каля 400 чалавек. Пачнецца імпрэза ў 2 гадзіны ночы. На пероне будзе партэр і лазернае шоу. У праграме выступленне гурта без білета, дзядзі Вані, хора і East-West Chamber Orchestra. Сёння ў палацы мастацтва ў Мінску распачынаецца ўжо 4-ты па ліку арт-праект «Восеньскі салон». Па задумцы арганізатараў, гэтая маштабная выстава ўзнаўляе атмасферу легендарных парыжскіх салонаў пачатку мінулага стагоддзя. Дарэчы, сёлета была пададзена рэкордная колькасць заявак на ўдзел. Арт-праект аб'яднае 124 маладых мастака, адабраных прафесійным журы з больш чым 450 прэтэндэнтаў з усёй краіны. Але ж восеньскі салон – гэта не толькі экспазіцыя. Асноўнай яго мэтай з'яўляецца фарміраванне так званага арт-рынку Беларусі, таму ўсе прадстаўленыя на выставе творы можна будзе набыць. Далей пазнаёмімся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. Засуха агаліла ў рэчышчы Эльбы на тэрыторыі чэшскага горада Дзечын галодныя камяні. Яны мільгаюць папераджальнымі надпісамі аб неўраджаі і голадзе. Самая старая зроблена 400 гадоў таму. Сяляне, якія жылі ў чэшскім горадзе Дэчын шмат стагоддзяў таму, вельмі баяліся засухі. Бо неўраджай азначаў галодную зіму. На велізарных валунах яны высякалі даты і надпісы, якія папярэджвалі аб магчымым неўраджаі. Самы стары зроблены ў пачатку 17 стагоддзя. Самы ж вядомы надпіс на камені зроблены ў 1904 годзе. Мясцовы прадпрымальнік Франц Мейер адкрыў бар, дзе таксама прадаваў паштоўкі. Яны падабаліся калекцыянерам. На паштоўках былі словы з гэтага каменя: «Плач, калі убачыш мяне». Цяпер жа старадаўнія надпісы толькі помнік гісторыі, схаваны ў рэчышчы Эльбы пад вадою. Іх не было відаць ужо некалькі дзесяцігоддзяў. Мы праязджаем сюды год за годам, але ніколі не бачылі галодныя камяні. Зараз такая магчымасць з'явілася. У гэтым годзе Эльба моцна змялела з-за засухі. На рацэ нават часова зачынілі суднаходства. Узровень вады ў раёне Дэчына апусціўся на 1,5 метра. Таму галодныя камяні зноў адкрыліся поглядам людзей. На іх прыязджаюць паглядзець дзясяткі турыстаў. Заўтра на сцэне Вялікага тэатра Беларусі адбудзецца вечар балетнага мастацтва з народнай артысткай Расіі Ільзай Ліепа. Праграма «Рускі балет. Гісторыі Ільзы Ліепа» складаецца з перапляцення сюжэтаў. Ад жамчужын мастацтва, пад ідэя з балетаў «Спячая прыгажуня», «Сельфіда» і «Дон Кіхот» да гісторыі жыцця балерыны, якая вырасла ў доме, дзе ўсё было звязана са светам танца. У канцэрце прымуць удзел вядучыя артысты тэатраў Масквы і Санкт-Петербурга. Працягваецца ў новым тэлесезоне мотападарожжы па цікавых мясцінах краіны тэлевядучага Владзіміра Богдана. Гэтым разам ён завітае ў Мазыр, горад, які называюць маленькай беларускай Швейцарыяй. Прырода стварыла тут такі мудрагелісты рэльеф мясцовасці, што іншы раз здаецца, што ўсе гэтыя маляўнічыя ўзгоркі і ўпадзіны, на якіх размясціўся горад, не ледніковага паходжання, як тлумачыць навука, а вынік нейкай таямнічай стыхіі. Якія сакрэты адкрые здымачнай групе «Мазыр», глядзіце заўтра ў праграме «Я хачу гэта ўбачыць» у 10 гадзін 55 хвілін на Беларусь-3. На территории Модря площадь его 4418 гектаров, то есть многим более 40 квадратных километров, находится 5 древних городищ. Праект «Мастак і горад», які ўжо 7 гадоў радуе мінчан і гасцей сталіцы выставамі рэпрадукцыі лепшых мастакоў, разгарнуўся гэтымі днямі ў Віцебску. У увазе жыхароў прадстаўлены работы беларускага Сальвадора Далі, мастака-сюррэаліста Георгія Скрыпнічэнкі, якія цягам лета можна было ўбачыць на сталічнай плошчы Якуба Коласа. Невыпадкова падарожжа праекта стартавала з Віцебска. Гэты горад з'яўляецца адным з цэнтраў мастацкага авангарду. З ім цесна звязаны жыццё і творчасць многіх прызнаных майстроў 20-го стагоддзя. Экспазіцыя пад адкрытым небам працуе да 6 лістапада.
У межах тыдня ў Германіі ў Беларусі заўтра ў грудні ў літаранскай кірсе пройдзе вялікі канцэрт аркестра «Калегіум Мюзікум» і камернага хору царквы святога Міхаіла з горада Йена. У праграме прагучаць творы Георга Генделя, Яхана Себастьяна Баха, Антонія Вівальді і Каміля Сен-Санса. Канцэрт адбудзецца пад кіраўніцтвам дырэктара царкоўнай музыкі Марціна Маера. Тадзеуш Стружэцкі, старшыня Беларускага фонду культуры, стане госцем чарговага выпуску аўтарскага праекта пісьменніка Навума Гальпяровіча «Суразмоўцы». Пра сучаснасці і перспектывы беларускай мовы і культуры, захаванне традыцый, развіццё прафесійнай і аматарскай творчасці Тадзеуш Іванович раскажа заўтра ў праграме «Суразмоўцы» ў 20 гадзін на Беларусь-3. Вялікі раздзел прысвечаны народным музычным майстрам. Іх былі дзесяткі. Практычна у нас вырабляліся не толькі цымбалы і гармонікі, але і дасканалыя скрыпкі. На сцэне Беларускага дзяржаўнага акадэмічнага музычнага тэатра заўтра адбудзецца юбілейны вечар народнага артыста Беларусі Валянціна Дудкевіча. Прызнаны майстар беларускай харэаграфіі, балетмайстар-пастаноўшчык, рэжысёр, сцэнарыст. Ужо больш за 30 гадоў ён кіруе дзяржаўным ансамблем танца Беларусі. Яго «Тапатуха», «Бульба», «Сельскія гульні» і многія іншыя харэаграфічныя мініяцюры даўно лічацца народнымі, а калектыў, з якім ён аб'ехаў з гастролямі ледзь ці не ўсе кантыненты, першым зламаў стэрэатып пра тое, што ў харэаграфіі беларусаў ёсць толькі лявоніха ды полька. Канцэрт «Споведь», «Што я люблю», «Што я веру» заўтра раскажа пра насычанае творчае жыццё юбіляра. Тэлеканал «Беларусь-3» таксама падрыхтаваў да дня нараджэння Валянціна Дудкевіча тэматычны эфір. Заўтра вашай увазе ў 23 гадзіны 10 хвілін прапануем юбілейны канцэрт заслужанага дзеяча мастацтва Беларусі, прысвечаны 50-годдзю яго творчай дзейнасці і 25-годдзю працы ў ансамблі. Мерапрыемства ладзілася ў 2011 годзе на сцэне Беларускай дзяржаўнай філармоніі. І яшчэ Нацыянальны акадэмічны канцэртны аркестр Беларусі на чале з маэстра Міхаілам Фінбергам падрыхтаваў у бягучым канцэртным сезоне шэраг тэматычных праграм. Якой музыкай жыве аркестр сёння і якія хіты будуць гучаць у навагоднюю ноч на Беларусь-3 у нашай наступнай размове. Михаил Яковлевич, вітаем вас. Ведаеце, кожны раз, калі мы з вами сустракаемся, я разумею, што як у нашага тэлеканала Беларусь-3, так і у Нацыянальнага акадэмічнага канцэртнага аркестра Беларусі шмат агульнага. І найперш гэта тое, што як ваш калектыў, так і наш канал, ён збірае сапраўдныя каштоўнасці і пасля перадае іх людзям. Наш аркестр адзіны ў краіне з'яўляецца нацыянальным. Это вельмі трудно такое атрымаць званне вялікае. Шмат трэба працаваць, шмат умоў я зрабіў на тэксты беларускіх паэтаў, класічных беларускіх паэтаў. 38 праграм. Это Максим Богданович, Янка Купала, Якуб Колац, Аркадий Кулешов, Владимир Караткевич, Адам Русак, Григор Бородулин, Нил Гилевич і гэтак далей вся паэзія 19 і чуть і трошечку 20 стагоддзя. Я гэтым вельмі ганарусь. Михаил Яковлевич, для вас кожная праграма аркестра мае, як бы мовіць, асабістае гучанне. Так, канцэрт, што вы прысвяцілі Владимиру Караткевичу, даніна чалавеку, які сыграў пэўную роль у вашым жыцці. Я быў знаёмы з Караткевичем. На жаль, ён уже вельмі хвараў. Я к нему часто знаходзіў магчымасць прыходзіць. Я памятаю, як ён меня, калі такім словам сказаў, рыхтаваў. Калі я казаў, што это па-беларуску, он себе правіў. І правіў так, але ж вельмі з любов'ю. І я сказаў, што я зраблю твою праграму. І я ганаруся, што эта праграма у нас ёсць. Она вельмі цудоўнае слово, вельмі цудоўная музыка. І вельмі цудоўныя нашы выканаўцы, якія полюбілі гэту паэзію, полюбілі гэту музыку і робяць все магчымае, а можа і немагчымае, каб яна існавала і далей. Дарэчы, што тычыцца сугучнасці аркестра і нашага тэлеканала, слушна тое, што менавіта з вашым калектывам нашыя суайчыннікі сустрэнуць Новы год на Беларусь-3. Прагучаць нас творы, якія гучалі ў карнавальнай ночы, у выкананні лепшых аркестраў міра, лепшых аркестраў Еўропы. І мы зрабілі таксама цудоўныя запісы, якія мы пакажам, а галоўнае эфір пройдзе, як кажуць зараз такім словам, мне не зусім спадабаецца, жыўцом, без выкарыстання фанаграм. Таму я буду спадзявацца, што будзе цудоўны гук, і все з вялікай зацікаўленасцю будуць рабіць, каб канчатковы іх быў цудоўны.
Это наша галоўная мэта вот на гэтыя 2 месяцы наперад. Михаил Яковлевич, а якой яшчэ музыкай жыве аркестр сёння? У Оршы пройдзе праграма прысвечана творчасці Караткевіча. Потым я буду ладзіць яшчэ 11 праграм. Это вельмі шмат. Ну і праграма, якая будзе прысвечана стагоддзю з дня выснавання Латвіі. І мы пачалі працаваць менавіта сённяшняга дня над праграмай Раймонда Пауса. Ён мой вялікі сябра, я адпрацаваў з ім па канцэрты і ў Рыге, і ў Маскве, і на славянскім базары, і гэтак далей. І зараз у нас адбудзецца цудоўны канцэрт, тому што мы нашли новыя, очень цудоўныя творы. Пасля гэтага мы будем рабіць праграму, прысвечаную цудоўнай спявачке Але Барысы Пугачовай. Ей адбудзецца 70 гадоў. Михаил Яковлевич, дзякуй вам і да сустрэчы з музыкай у выкананні Нацыянальнага акадэмічнага канцэртнага аркестра Беларусі на тэлеканале сапраўдных каштоўнасцей. І на гэтым пакуль усё. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.